Четверо вушей у пиролеску. Жил-был один маленький, кругленький, строкатенький, черно-белый клубочек. Коли он народился, все казали, який ж пригожий у нас трусик. А як что он тешился, ухти! Его почали называть ухтиком. Але пухнатые клубочки народжаются не только у трусов. На свет з'явился и маленький зайчик. Ён увесь час рабіў «Ахті!». Яго пачалі клікаць ахтікам. Як вушастыя зноў знайшліся. У гэтых дваіх нядаўна была агульная хатка. Пазаўчора яны пасварыліся і разышліся па розных канцах пералеску. Але ўчора вечарам ахтік заблукаў у лесе. И раніцай ухтик рыхтаваўся до выратавальнай операции. Стратить сябра за нейких словаў? Якая недарэчнасць? Але ж, каб попросить прабачэння, трэба спачатку знайсці ахтика. Божухны, яны ж абодва згубіліся, спалохаўся слімак. Крыху адпачну і пайду іх шукаць. Пазяхнуў ён на ўвесь рот і заснуў. І не дзіва, калі ў яго цёплая хатка на спіне. Не ўсім так шанцуе. Напрыклад, зайчык Ахтік у гэты момант тросся ад страху і холаду. Сядзіць зайка ў норцы, сам адзін, сам адзін, заінька бедненькі. Вядома, бедненькі, я прастыну, змерзну і памру ад голаду. А ухтік цяпер, напэўна, набівае брушка ля каміну. Напэўна, ён пра мяне нават не ўспомніў. Ды чаму? Калі б я яго не крыўдзіў, дык мог бы быць з ім. Але ж я заблукаў і ўжо ніколі яму гэтага не скажу. А калі я не зраблю што-небудзь зараз жа, дык застануся тут назаўсёды. Прыдумаў. Крыблі-краблі, бахцік, згубіўся ў лесе ахтік. Дрэвы і птушкі падкажуць малому, як адшукаць дарогу дадому. Далічыў зайчык і рушыў туды, куды яго накіравала лічылка. А ў лесе ў гэты час ішлі вялікія пошукі. Я не хотел. Я шукаю сгубленного сябра. Ты мне допоможешь? Дык чаго ты чакаеш? Хадзем! У двух шукаць было лягчэй. Але пакуль яны не згледзелі нават кончыкаў ахцікавых вушак. Ахтік! Ты там? Там. Хочай, туды. Вось ён. Ты яшчэ крыху вытрымаеш? Я табе дапамагу. Магу. Пачакай тут. Я збегаю па доўгую галіну. Thank you.
Ухті, так я Ахтіку не допомогу. Ухтік більш хвилювався за сябра, чим за себе. А у Ахтіка був інший клопот. Я ще три рази в мене завурчить у животіку, і я помру від голоду. Ахті! Капуста? Видать, я умію чарувати. А коли так, это значит, что могу выполнить свое самое великое жадання. Я хочу знову убачиться з Ухтіком. Ось так яны знову знайшліся. А трубка Крут чакав ды чакав. Ах! Але ж сябры про яго зусім забыліся. А калі ён зусім счакаўся, дык выправіўся па ухцікавых слядах. Нарэшце ён дайшоў до канца пералеску. І што? Трубка Крут не ўбачыў ні Ахціка, ні Ухціка. А з-пад сасны знікла Ахцікава павець. Ну, все, конец, подумал трубка Крут, але помылился. Наадварот, это был самый чудовный початок. Ахтик и Ухтик были счастливые. И супольная хатка им одразу была по померы. Для трусиного подскоку досыть высокая, а для заячьего скоку сюды-туды досыть широкая. А головное... Головное, что у ёй был один, соправдный, не фальшивый сябар. Пераклад Вероника Бялькович. Читала Руся Шукюрова.